Прывітанне, мяне зовут Іваня, і сёння я сам пагляджу і вам пакажу замкі ў прэфектуры Хёго. Замкі – значная частка гісторыі, культуры, архітэктуры любой краіны. У Японіі іх засталося каля 50 цяпер. Але сапраўдных замкаў, якія захаваліся ў першапачатковым выглядзе, толькі 12. Калі параўноўваць з Беларусю, то цэлых 12. Сёння на прыкладзе прэфектуры Хёго мы паглядзім, у якім становішчы японскія замкі. Вось гэта замак у горадзе Хімедзі, самы вялікі і самы папулярны замак. Дзякуючы яго прыгожаму беламу фасаду яго празвалі замкам белай чаплі. Апошняя рэканструкцыя была ў 2015 годзе, але знешні выгляд не мяняецца ўжо 400 гадоў. А пабудаваны ён быў аж амаль 700 гадоў таму. Раней у Японіі было вельмі шмат замкаў. Але ў 17 стагоддзі, калі краіна аб'ядналася ў адзіную дзяржаву, выйшаў закон. На адну прэфектуру толькі адзін замак. Гэта зрабілі, каб узмацніць уладу ў цэнтрах. Таму шмат замкаў зруйнавалі і новыя ўжо не будаваліся. А ў 19 стагоддзі больш 100 замкаў, а існавала 170, былі зруйнаваны ўжо як перажыткі феадальнага мінулага. Не краналі толькі тыя, якія лічыліся ваенным аб'ектам. Замак Хімедзі таксама папаў у той чорны спіс, але яго выратаваў ваенны афіцэр. Яму тут за гэта помнік паставілі. Тады японскі ўрад прадаў замак мясцоваму жыхару на аўкцыёне за 23 йены. На цяперашнія грошы гэта прыкладна $2300. А купіў ён замак, каб зруйнаваць. Але гэта каштавала даражэй, чым сам замак, таму ён перадумаў. Падчас Другой сусветнай вайны шмат будынкаў комплекса былі пашкоджаны бамбардзіроўкамі, але сам замак выстаяў. У 1995 годзе тут быў вельмі моцны землятрус, але замак зноў вытрымаў. Вось такая ўдачлівая белая чапля. Зноў мы без нашай матулі. Яна ў нас прыгажуня, але у кадр трапляць не хоча. Насамрэч яна крыху захварэла сёння. Таму ў каментах давайце пажадаем ёй шчасця, здароўя. Яна каменты чытае. Дарэчы, у мінулым відэа я плакаў, што ў нас тут плохое надвор'е, кастрычнік як лістапад. Бяру сваё слова назад. Лета. Добра, пачатак верасня. 26 градусаў. Звычайна ў Японіі ўваход у замак каштуе 500-600 йен, а тэрыторыя каля замка бясплатная. Але тут, у Хімедзі, квіток уключае і парк, і замак. І каштуе гэта ўсё 1000 йен. А вось дапамога украінцам. Я тут быў некалькі разоў, не ведаю, ці звязана гэта ці не, але раней украінскай мовы не было. Вечнае пытанне. Ді ці джі? Сі ці ші? Так вось тут па-руску напісалі Хімедзі, а па-украінску Хімеджі. Вось самі думайце. Юрка, ты по-украинску все разумеешь? Парк. Па-першае, вялікі. Па-другое, прыгожы. Па-трэцяе, гэта лабірынт. Пакуль вораг упіраецца ў тупік, з вежаў лучнікі па ім страляюць.
Байніцы тут розных формаў і памераў, бо кожная з іх належала пэўнаму віду зброі. З кожным уласнікам замка гэтая тэрыторыя пашыралася. Зараз тут 83 аб'екты, 74 з іх прызнаны важнымі культурнымі каштоўнасцямі. Гэта не толькі будынкі, але і вароты, калідоры, вежы, сцены. А сам замак занесены ў спіс аб'ектаў сусветнай спадчыны ЮНЕСКА. Калі гаварыць пра апошнюю версію замка, яна была пабудавана ў 17 стагоддзі ўжо ў даволі мірны час. Таму замак выкарыстоўваўся больш не для абароны, а для дэманстрацыі багацця і ўлады. У японскіх замках трэба абавязкова здымаць абутак. Таму глядзіце, каб дзірак у шкарпэтках не было. Унутры глядзець амаль няма чаго, бо ўсе пакоі пустыя. І так паўсюль. Ні залатых унітазаў, ні пакояў гразі, ні хакейнай пляцоўкі. Нашым чыноўнікам тут будзе нецікава. Усе наведвальнікі спяшаюцца падняцца на верхні паверх, каб ацаніць маштабы і мясцовую прыгажосць. Замак Хімедзі – гэта ідэальны прыклад таго, як сучасныя японцы сочаць за замкамі. Унутры, мабыць, не так цікава, але ось знешні выгляд шыкоўны, так? Ось, турыстам ужо можна ў Японію, таму, калі будзеце ў гэтым краі, раю патраціць некалькі гадзін, хутчэй за ўсё увесь дзень на замак Хімедзі. Все, мяне ўжо дзеці клічуць. Едзем далей. А вось гэта ўжо прыклад таго, як японцы не толькі аднаўляюць старажытныя замкі, але і будуюць з нуля копіі тых замкаў, якія былі цалкам зруйнаваны. Мы з вамі ўжо шмат такіх бачылі, і Івакуні, Хіросіма, Фусімі, Осакскі замак з той оперы. Гэты у горадзе Амагасакі. Яму ўсяго 3 гады. Зусім новы. Калі ёсць грошы, чаму і замак не пабудаваць? А грошы збіралі мясцовыя актывісты і назбіралі $2 мільёны. Не хухры-мухры. Але ўваход туды платны, паркоўка платная. Грошы трэба неяк адбіваць, так? Унутры знаходзіцца музей сапраўднага замка Амагасакі, які стаяў з 16 па 18 стагоддзе. Але выглядаў не зусім так, ды і знаходзіўся крыху ў іншым месцы. Замак на раўніне, таму выгляд на горад не самы круты. Унутры гэта сучасны будынак. Старажытнасцю тут не пахне. Ёсць некалькі цікавых экспанатаў, але зусім не шмат. Можна апрануцца ў ніндзя ці самурая для фотаздымка, можна пастраляць з лазернай зброі. Ёсць і сцяна з інфармацыяй пра гістарычныя падзеі. Нават заклікаюць пачытаць аж на 4 мовах. Але чамусьці ўсё толькі па-японску. Зусім японцы адвыклі ад замежных турыстаў. А гэта замак у горадзе Акаші. Як замак? Руіны. Адбудавалі толькі одну сцяну і 2 вежы. Але выглядае вельмі прыгожа. Звычайна вось такія руіны знаходзяцца ў цэнтральных гарадскіх парках.
Абавязкова павінна быць шмат дрэў сакуры, каб збіраўся ўвесь горад. Часта каля руін праводзяцца нейкія гарадскія святы, кірмашы, спартыўныя мерапрыемствы. Карацей, культурны цэнтр горада. З вежаў замка Акаші адкрываецца добры выгляд на горад і знаёмы мост Акаші, які я ўжо паказваў у відэа пра горад Кобе. І апошні прыклад клопату аб замках у Японіі – руіны. На гэты раз ужо ніякай белай прыгожай сцяны, там мастоў, вежаў і гэтак далей. Канкрэтныя руіны, такія вялізныя камяні, мы ўжо такі бачылі ў горадзе Таторы. Не буду ідэалізаваць Японію і казаць, што ўсе руіны вось у такім прыгожым стане, у добрым стане. Не, шмат і тэрыторыі, дзе там паросла ўсё травою, ляжаць нейкія валуны і напісана: вось тут быў замак, хадзіце самі шукайце. Але вось такіх прыгожых руін таксама шмат. Гэта руіны замка Такеда у горадзе Асаго. Замак быў горным, таму краявіды тут прыгожыя. Руіны вельмі папулярныя сярод турыстаў, мабыць, таму і ўваход платны. Часта называюць японскім Мачу-Пікчу ці лятучым замкам. З Мачу-Пікчу, зразумела, перабор, а вось з лятучым я згажуся. Пад гарой утвараюцца воблакі і здаецца, што замак лятае. Каб гэта пабачыць, лепш прыязджаць сюды восенню, у яснае надвор'е, падымацца на суседнія горы, каб пабачыць замак Такеда збоку, і абавязкова досвіткам, бо прыкладна з 9 гадзін воблакі ўжо рассейваюцца. Вось глядзіш на гэты замак. Калісьці гэта быў сімвал магутнасці, а зараз проста руіны, на якія прыходзяць турысты паглядзець. І вось гэта будзе заўсёды актуальна, я лічу. Сёння ты магутны, мудры кіраўнік, на якога моліцца ўся краіна, а завтра проста экспанат у маўзалеі. Гэта так, думкі ўслых. Карацей, калі вам спадабалася гэтае відэа, ставьте вялікі палец вверх, пишите комменты, подписывайтесь и ставьте, и бейте в звон. Ну а покуль.